Мы начинаем прессовую конференцию компании «Право выбору» 2020 года. И я хочу одразу вам сказать, что в этом году у нас предугледжены новый формат прессовой конференции, новый формат как прессовой конференции, так и многие новые элементы кампании. На початку я представлю сённяшних удзельников. Меня зовут Виталий Рымашевский, я координатор кампании «Право выбора» на 2020 год. «Право выбора» – это кампания незалежного назирания за выборами у Республики Беларусь, чальцами, заснавальниками, которые являются 8 самых разных белорусских организаций. Сегодня в прессовой конференции удзельничают лидер Объединенной громадянской партии Николай Козлов, лидер Белорусского народного фронта старшиня Рыгор Костусев, старшиня Руха за свободу Юрий Губаревич, старшиня Белорусской христианской демократии Вольга Ковалькова и старшиня Белорусской социал-демократичной партии Игорь Борисов. Еще одним национальным, у нас одразу анонсуем, что отбылась змена кіраўніцтва згодна з ратацыяй на 2020 год. Координаторами кампании «Право выбора» являются Лев Марголин и Виталий Рымашевский. Первое, что треба сказать про месседж кампании на 2020 год. Главным слоганом кампании «Право выбора» станет «Змагання за сумленные, открытые и беспечные выборы». Задачами кампании на 2020 год станут не только фиксирование порушений и потребование укоренения рекомендаций АБСЕ, принятия адаптации рекомендаций АБСЕ у выборчее законодавство, у выборчие практики, але так само и оборона выборщиков и удзельников процессу от магчымага заражения коронавирусом подчас выборчих мероприемств. Мы будем фиксовать в этом году не только порушение выборчего кодекса, але так само и порушение рекомендаций Сусветной организации аховы здоровья подчас проведения кампании. Мы уличили в опыт краин, где выборы проводились в умовах пандемии, ну и пропонуем ЦВК шерах мераў, которые агучаць мои коллеги позднее. Галоўным, ну, так само есть одно важное галоўнае патрабаванне нашей кампании, так само его агучаць позднее мои коллеги у сувязі патрабавання датычна бяспекі грамадзян. У гэтым годзе новый дадатковы таксама формат назирания кампании «Право выбора». Апроч традыцыйнага назирания мы плануем закрыть назиранием цалкам датэрміновыя и у день выборов от 250 до 300 участков, на которые весь час будут дежурить наши накрывать, что там отбывается. А проч гэтага актыўнае аднадзённае назіранне. Это значит, что все жадаючыя змогуць пройти навучанне, и мы дапаможам вылучыцца у якасці назіральнікаў і удзельнічаць у любы дзень голосования. Основной задачей таких людей будет поглядеть, что отбывается насамрэч, ну и это активное назирание, фиксация фактов порушения. Наша задача так само не допустить, как за коронавируса выборы в нашей краине стали еще больше непразрыстыми. У 2020 году кампания будет назирать за всеми этапами выборчего процесса, от формирования комиссий и регистрации кандидатов до магчымасцяў проведения предвыборчей агитации. По магчымасці и в залежности от эпидемиологичной ситуации мы будет збираться информация об явце выборщиков на участках, мусу выборщиков до голосования, у тым ліку датэрміновага. Об наявности альбо отсутности открытого и публичного падліку голосов мы так само будем фиксовать порушения, информовать громадство, так само іншыя порушения. Ну и, как я уже сказал, важным новым элементом будет то, что будут фиксоваться порушения рекомендаций Сусветной организации аховы здоровья. И мы будем информовать громадян Республики Беларусь про выявленные порушения и про ту небяспеку, якую они могут напаткать для своего здоровья в выпадку, коли придут на те участки, где их чакае заражение коронавирусом. Плануется, что тотальным наглядом, назиранием, это значит, что все дни голосования, включающие датэрміновые, мы зачиним 250, как я сказал, 300 участков, ну и неабмежаваная колькость волонтеров на разных участках могут принять удел у однодневном назирании. В 2020 году, дорогие сябры, назиральники кампании «Право выбора» станут оборонцами не только права на свободные выборы, але и оборонцами белорусов, оборонцами выборщиков
ад заражэння каранавірусам. Таму мы заклікаем далучацца усіх тых, хто хоча, каб у нашай краіне людзі зменшыліся наступствы каранавіруснай інфекцыі, і всіх тых, хто готовы змагацца за сумленныя, свабодныя і справядлівыя выбары ў нашай краіне. Падрабязныя нашы сфармуляваныя прапановы агучаць мае сябры, а таксама супольную палітычную пазіцыю, што датычныя выбараў, вы зараз пачуеце ад старшыні руху за свабоду Юрія Губаревича. Я перадаю яму слово. Юрий, калі ласка. Дякую, Віталій. Дякую ще раз. Я хотів би спинитися якраз на моментах, які зв'язані з агульною оцінкою ситуації, в якій обвіщені вибори. Як відомо, Палата представників прийняла рішення о призначенні дати виборів на 9 жнивня 2020 року. Це на 3 тижні раніше за максимально позднюю магчимую дату, яка так само раніше проговорювалася з вуснах представників центральної влади. Що це означає для практичного боку кампанії? Це означає, що вже на наступному тижні ті кандидати, чиї ініціативні групи будуть зареєстровані, мусять ставитися на збір підписів. Як бачимо, призначення виборчої кампанії відбулося в умовах розвиття пандемії коронавіруса, і зараз тяжко прогнозувати, коли Білорусь достигне свого піку, бо щоденно реєструється каля 1000 випадків нових захворювань, і це тільки коли вірить офіційній статистиці. Це означає одно, що ті зборщики підписів, які пойдуть по квартирах громадян і будуть збирати підписи, тягом 5 днів ризикують отримати зараження самі, і на 7-й день становиться ходячою епідеміологічною і біологічною зброєю. Гэты факт нельга не заўважыць, на гэты факт мы однозначно будем звяртаць увагу. Адпаведна, правядзенне выбараў таких няроўных умовах для зборшчыкаў подпісаў ад незалежных кандыдатаў означае толькі одно, што Александр Лукашенко зможа атрымаць дадатковыя магчымасці па самастойнаму ручному фармаванню выніковага спіса кандыдатаў, якія патрапяць у выбарчы бюлетэнь. Бо в умовах пандемії реально собрать 100 тысяч подписів немає ніводний кандидат. Не глядячи на ті стратегії, які обіцяли до початку виборчої кампанії, хтось хотів просто вийти, провести інформаційні пікети, а хтось реально розлічував на повновартісний уділ со збору тисяч подписів. На сьогодні шанси всіх кандидатів ровні і ровні нулю, обнулені. Натурально, що в таких умовах може повстати питання про перенос дати виборів, так як проведення її ось під час епідемії коронавірусу, але не відказує потребуванням мінімуму рівності. Це додаткові складності в порівнянні з попередніми виборчими кампаніями. Що ж відбувається в порівнянні з тими виборами, які були, наприклад, у 2019 році, 2018 році? За цей час, який минув з парламентських виборів, не були вводные рекомендации ОБСЕ, они не были вместены ни в выборчее законодательство, ни у правоприміняльную практику подчас выборчей кампании. Боль зато з'явились новые обмежування, як, наприклад, відсутність можливості, гарантованої виборчим кодексом для представників, які вилучають своїх людей у виборчій комісії, присутничати подчас розгляду цих питань на посідженні державних органів. Це додаткове обмежування, на яке кампанія виборів вже зараз звертає увагу, і літерально вчора відповідні заяви були скеровані і у прокуратуру, щоб дати оцінку, і у ЦВК, щоб вони діяли в відповідності з законом. Є ще один момент про атмосферу, в якій ми знаходимося. Це нечекано і нечувально за останні роки хваля репресіїв проти відеоблогерів, людей, які доносять інформацію, журналістів, політичних активістів, велику і опозиційних кандидатів. На нашу думку, все це свідчить про те, що атмосфера вже на сьогодні зададена, і на ближайші 3 місяці нас, на жаль, доведеться працювати ось в таких умовах, які створені з першого дня виборів. А нагадаю, це безпідставне затримання, це суди, арешти і сутки для всіх тих людей, які б хотіли вийти і вольно виказати своє міркування в Білорусі.
Дякую, Юрій. І наступным, кому мы передадим слово, гэта старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Ігор Барысаў. Ён агучыць асноўныя палітычныя патрабаванні кампаніі права выбару, под которыми подписались все организации, которые, чальцы кампании права выбора. Игорь, калі ласка, вам слово. Добрый день, поважаныя сябры. На жаль, напэўна, не зусім добрые, бо мы бачым, што прыходзіцца займацца арганізацыяй выбарчай кампаніі ў час пандэміі коронавіруса. Ну, пачну з таго, што ўжо на старце цэнтр выбаркам пачаў выбарчую кампанію з парушэннем. Дастаткова прыгадаць пастанову цэнтра выбаркама нумар 13 ад 8 мая 2020 года, якая на 100% супярэчыць выбарчаму кодексу. Я патлумачу, Юрий Губаревич уже часткова закрануў гэту тэму, што ў пастанове даецца тлумачэнне, што пасяджэнні органаў, якія утварае тэрытарыяльная камісія, адбываюцца пры адсутнасці прадстаўнікоў палітычных партый, іншых грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў, грамадзян, СМІ і іншых запрошаных грамадзян. Гэта ёсць нешта іншае, як абмежаванне правоў усіх пералічаных суб'ектаў, якія вылучылі ў склад камісіі сваіх прадстаўнікоў для ўдзелу пасяджэнняў органаў, якія фарміруюць гэтай камісіі. Я нагадаю, што у адпаведнасці з законам тэрытарыяльная камісія ўтвараецца на пасяджэнні прэзідыумаў абласных, мінскага гарадскога, раённых, гарадскіх саветаў дэпутатаў і адпаведных выбарчых камітэтаў. Артыкул 34 Выбарчага кодекса Рэспублікі Беларусь, ён вызначае наступную норму. На пасяджэннях органаў, якія ўтвараюць камісіі, маюць права прысутнічаць прадстаўнікі палітычных партый, іншых грамадскіх аб'яднанняў, працоўных калектываў, грамадзяне, якія вылучылі сваіх прадстаўнікоў ад камісій. Калі мы бачым, што цэнтр выбаркам адчувае такую свабоду ў прыняцці падобных рашэнняў, то мы не бачым праблему ў тым, каб быў дазволены збор подпісаў у падтрымку кандыдатаў у прэзідэнты онлайн, каб быў забяспечаны доступ да дзяржаўных тэлеканалаў, нацыянальных і рэгіянальных замест правядзення сустрэч з выбаршчымі, арганізацыю відэаназірання на выбарчых участках з магчымасцю доступа онлайн усім жадаючым паглядзець, што адбываецца на гэтых выбарчых участках. Таксама іншыя шляхі галасавання, у тым ліку магчымасць галасаваць на пошце. Таксама хочу адзначыць, што кампанія права выбару займаецца аналізам метадычак цэнтр выбаркама, якія рэгламентуюць працу тэрытарыяльных і участковых выбарчых камісій, і ў гэтых метадычках няма ні слова бяспекі пры арганізацыі выбараў у коронавіруса. Маски, картки даваться выборщикам, остатки у кабинетных голосования будут шматразовые. Я нагадаю, что 10% захворювання у коронавірусом відбуваються праз передачу його праз поверхність. Проветривання або інших способів дезінфекції помешкання так само не потрібно. Хворыя люди бесперашкодна здолеюць трапляць на выбарчыя участкі, пераліваць тэмпературу выбаршых ніхто не збіраецца. Я нагадаю, што у Польшчы зараз пераносіцца дата выбараў. У іншых краінах таксама, дзе яны мусілі адбыцца ў час, задумваюцца наконт пераносу даты выбараў, і не выключэнне з гэтага спісу Злучаныя Штаты Амерыкі, дзе ўжо было заяўлена пра тое, што выбары могуць не адбыцца ў традыцыйны для іх час. Як мы бачым, пастанова цэнтр выбаркама нумар 13, пастановай цэнтр выбаркама нумар 13 прадстаўнікі улады вырашылі зрабіць толькі для сябе больш бяспечныя умовы для арганізацыі правядзення выбараў, аднак не для нас з вами, звычайных выбаршчыкаў. У сувязі з існуючай сітуацыяй мы заяўляем аб першае, паўнавартасная рэалізацыя выбарчых правоў грамадзян Рэспублікі Беларусь у прызначаных на 9 жніўня 2020 года выбарах прэзідэнта Беларусі. Другое, заклікаем палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь перанесці дату прэзідэнцкіх выбараў на больш позні тэрмін пасля пераадолення піку распаўсюду коронавіруса. І трэцяе, патрабуем ад улады правядзення адпаведных рекомендаций Сусветнай арганізацыі аховы здароўя мерапрыемства для абароны здароўя грамадзян Рэспублікі Беларусь. Дзякуй за ўвагу.
Вялікі дзякуй, Ігор. І наступне я передаю слово старшині партії Белорусского народного фронта Рыгору Костусеву. Ён агучыць тыя патрабаванні, которые кампанія права выбора сёння прапануе по зменам выбарчага кодекса и умовам, правилам, по которых проводятся выборы у Республіцы Беларусь. Калі ласка, Рыгор, вам слово. Добрый день всем. Дякую, Віталь. Мы падтрымліваем прапановы кампаніі незалежнага назірання права выбора і патрабуем увесці наступныя меры. Уключить у склад выбарчых камісіяў прадстаўнікоў апозіцыйных партый, прымаючых удзел у выбарчай кампаніі, а таксама прадстаўнікоў зарэгістраваных кандыдатаў. Мы патрабуем абмежаваць галасаванне на дому, прадставіць такую магчымасць толькі грамадзянам, падаўшым заяву по электронной пошце або паштовым паведамленням. Усталяваць на участках для галасавання відэакамеры з прамой кругласуткавай трансляцыяй, што адбываецца на участках, у інтэрнэт. Відэазапіс павінен быць у адкрытым доступе і весціць да заканчэння падліку галасоў. У сувязі з абмежаваннем у сустрэчах з выбаршчыкамі патрабуем павялічыць бясплатны час эфіра на нацыянальным тэлебачанні до 10 гадзін для кожнага кандыдата. Пры датэрміновым галасаванні забяспечыць надзейнае апячатванне і захоўванне скрыняў для галасавання у прысутнасці назіральнікаў, размяшчэннем скрыняў у месцах ахопа відэазапісу веб-камеры. Забяспечыць адкрыты і галосны падлік галасоў з дэманстрацыяй кожнага бюлетэня прысутным сябрам камісіяў і назіральнікам. Зняць любыя абмежаванні на правядзенне аўдыё і відэафіксацыі ўсіх этапаў выбарчага працэса. Верховному суду Рэспублікі Беларусь забяспечыць магчымасць разгляду выбарчых спрэчак праз увядзенне элементаў электроннай судавытворчасці. У тым ліку вядзенне судовых працэсаў праз відэасувязь з выкарыстаннем камунікацыйных тэхналогій. Звяртаем увагу, што правядзенне свабодных і справядлівых выбараў звязана з імплементацыяй у выбарчае заканадаўства рэкамендацыі БДИЧ АБСЕ. На жаль, беларускія ўлады да гэтай пары ніякай увагі на рэкамендацыі назіральнікаў, еўрапейскіх назіральнікаў не робяць. Забяспечыць магчымасць электроннай падачы зваротаў, інфармацыі і копій дакументаў удзельнікамі выбараў і назіральнікамі ў адрас камісій. У мэтах прафілактыкі распаўсюду каронавіруса прадугледзець магчымасць правядзення пасяджэнняў калегіяльных органаў праз арганізацыю відэаканферэнцый, у тым ліку магчымасць удзелу ў пасяджэннях усіх зацікаўленых бакоў па відэасувязі. Забяспечыць акрэдытаванне і магчымасць акрэдытаваным назіральнікам, давераным асобам кандыдатаў, прадстаўнікам сродкаў масавай інфармацыі, магчымасць назірання за ўсімі этапамі выбарчага працэсу. У тым ліку пасяджэннем камісіяў, галасаваннем, праз відэаканферэнцыю з размяшчэннем электроннай копіі пратакола на сайтах. На сайтах мясцовых органаў улады, у інтэрнэце, праводзіць праверку подпісаў за вылучэнне кандыдатаў у прэзідэнты выключна ва указаных законах мэтах, не дапускаючы прызнання іх недаставернасці выключна па фармальных прызнаках. Дзякую за ўвагу. Дякую, спадар Рыгор. І наступным я перадаю слово для наступнага выступу сустаршыні партии Белорусская христианская демократия Вользе Ковальковой. Мы казали про то, что мы будем турбоваться про бяспеку людей, потому что проведение выборов падчас пандемии оно погрожает не только здоровью, але и жыццю белорусов. И Вольга распавядзе, какие меры прымае кампанія для бяспекі назіральнікаў, ну и для бяспекі ўсіх удзельнікаў кампании
компании «Право выбора», ну, а так само тых людей, которые захочуць до нас долучиться. Калі ласка, Ольга, вам слово. Добрый день усім. Сапраўды, напэўна, то, што агучылі мае калегі, ў сённяшніх умовах самым бяспечным і для самого працэса, і для людзей, якія ў ім удзельнічаюць, гэтыя назіральнікі, кандыдаты і беларусы, было перанясенне даты выбараў, як робяць гэта іншыя краіны, якія клапоцяцца пра жыццё і здароўе сваіх грамадзянаў. І гэта, напэўна, асноўнае важнае патрабаванне, якое сёння павінна гучаць ад усіх. У такіх умовах распаўсюду коронавірусу выбары не павінны адбывацца, тому што яны не забяспечваюць ніякіх роўных умоваў, і яны пад пагрозу жыццё і здароўя беларускіх грамадзян. Але калі выбары адбудуцца і іх дата не будзе перанесена, то, канешне, кампанія «Права выбора» будзе прымаць і прымае ўжо зараз усе магчымыя сродкі, каб забяспечыць бяспеку усім назіральнікам. І, па-першае, усе назіральнікі кампаніі «Права выбару» будуць забяспечаны сродкамі абароны, якія патрэбныя для таго, каб знаходзіцца ў месцах масавага скаплення, гэтай маскі для іх. Другі пункт – гэта самае, на мой погляд, сёння асноўнае, гэта магчымасць онлайн-навучання для ўсіх назіральнікаў, якія хочуць удзельнічаць у кампаніі, назіраць. Яны будуць мець магчымасць праз наш сайт, праз пляцоўку YouTube праглядзець поўны курс онлайн-адукацыі для таго, каб мець магчымасць назіраць. І таксама мы забяспечым прахаждзенне онлайн-тэста, каб усе былі ўпэўнены ў сваіх ведах. І мы таксама, потому што чалавек падрыхтаваны для таго, каб мець магчымасць назіраць. Таксама у нас працуе ўжо сайт кампаніі «Права выбару», на якім, я думаю, што мы можам зараз, напэўна, яго паглядзець. Сайт кампаніі «Права выбора», праз які кожны жадаючы зможа і далучыцца да кампаніі «Права выбора» праз адпаведныя націсканне адпаведнай шыльды «Далучыцца» у версіі, і таксама падпісаць петыцыі і прайсці адукацыю. Вось там, як вы бачыце, ёсць вкладка «Вучоба», дзе будуць размешчаны ўсе матэрыялы, якія тычацца навучання. І кампанія «Права выбора» у сваёй працы карыстаецца бяспечнымі зараз сродкамі. Мы не збіраем подпісы ў грамадзян. Пад нашымі патрабаваннямі мы ствараем онлайн-петыцыю, якую таксама бяспечна сёння можа кожны грамадзянін падпісаць і далучыцца да нашых патрабаванняў аб зменах выбарчага кодекса і аб забеспячэнні бяспекі выбарчага працэсу, і падпісаць менавіта гэтую петыцыю. І таксама, канешне, далучацца да нашых соцсетак, гэта Facebook, Аднакласнікі, і быць заўжды мабільным і сачыць за навінамі праз нашы сацыяльныя сеткі. І, канешне, мы будзем гарантаваць бяспеку ўсім тым, хто будзе навучацца ў нас, і патрабаваць ад уладаў такіх жа падыходаў да людзей, якія ўдзельнічаюць у выбарчым працэсе. Вялікі дзякуй, Вольга. Дзякуй, Вольга. И я звяртаю увагу коллег и журналистов на петицию, которая размещена на нашем сайте. По сутности, у ёй усе основные пункты, по которым выступает кампания «Права выбору». Мы пропонуем сегодня кожному громадянину Республики Беларусь подписать эту петицию. Это коллективный зворот до органов действенной улады. И про частку гэтага зварота, па частку нашых патрабаванняў, которые датычны выбарчага працэсу, бяспекі выбарчага працэсу, зараз распавядзе лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Николай Козлов. Николай, ласка, вам слово. Что с звуком? Меня слышно? Теперь так, скажите. Меня слышно? Так. Да. Здравствуйте, друзья. Чтобы сэкономить время, расскажу лишь о части наших предложений, которые мы требуем реализовать.
Что мы требуем? На всех этапах проведения избирательной кампании совместно с Министерством здравоохранения принимать меры для обеспечения безопасных для жизни и здоровья избирателей и участников избирательного процесса условий. А именно, обеспечить дистанцию на избирательных участках между всеми участниками процесса не менее 2 метров, но при этом не ограничивать число наблюдателей, для чего, на наш взгляд, можно оборудовать участки в просторных помещениях, в конце концов, на стадионах или улицах под временными навесами, таким образом, чтобы обеспечить безопасность для всех, обеспечить средства защиты и дезинфекции для граждан, санобработку ящиков и помещений каждые 2 часа, обеспечить тепловизор на входе, граждан с повышенной температурой направлять в отдельную зону для голосования, после чего избирателей отправлять на тестирование, а кабину для голосования дезинфицировать. В общем, весь перечень мер, которые мы предлагаем и требуем реализовать, опубликован на сайте «Право выбора». Что бы я хотел сказать от себя лично, добавить, что если говорить о безопасности граждан во время проведения кампании, не могу не отметить, что вот эта шайка людоедов во главе с Лукашенко, понимая всю опасность для жизни людей, несмотря ни на что, будет стремиться реализовать эту свою авантюру, эти так называемые выборы. Уже сейчас очевидно, что Лукашенко, лишившись поддержки граждан, вынужден полагаться только на репрессии и эпидемию. Потому что эпидемия – это золотое время для фальсификаций. Спасибо. Дякую, великий Николай. І я хочу ще раз повторити, підкреслити, що основним і одним з головних потребувань кампанії права вибору для того, щоб забезпечити безпеку громадян, з'являється потребування переносу дати проведення виборів на час, коли пік епідемії пройде. Тому що в сьогоднішніх умовах це, по сутності, влада провокують людей, закликають людей до масового зараження. Потому что самый активный период выборчей кампании проходит на пику заражения, ну и так само неведомо, что будет 9 жнивня. У завершения нашего основного послания я хочу звернуть увагу на то, что у нас на сегодняшний день кампания права выбора есть региональные кіраўнікі, сформированы информационные и юридичные отделы. Я попрошу, коли можно, нашу команду прессовую вывести на экран контакты кампании права выбора, коли гэта магчыма, каб таксама да увагі журналістаў, да увагі всіх тых, хто будзе глядзець гэта відэа у наших сетках у Ютубе, каб вы таксама маглі звязвацца не толькі з нацыянальнымі каардынатарамі, але таксама і пры неабходнасці з каардынатарамі ў рэгіёнах. Основные контакты кампании права выбора вы бачите, координаторы два компании Лев Марголин и Виталий Машевский, есть наши працоўныя телефоны, а таксама контакты e-mail. По Брестской области координатором компании права выбора является Масловский Игорь, Витебская область Смоликов Костусь, Городенская Деремеенко Сержук, Могилевская Аксенов Олег, Гомельская Новиков Николай, Менская Таболич Виктория. Их контактные телефоны и их e-mailы зараз вы перед собой бачите, но неўзабаве мы таксама разместим эту контактную информацию на сайте. Прессовая служба, контактуйте, калі ласка, по гэтым пытанням с Ганной Красулиным и Максимом Гацаком. Дякую за увагу. И теперь, калі ласка, задавайте ваши пытания, калі яны ёсць. Поднимайте руку, кто хочет задать питание, мы дадим вам слово в эфире. Я бачу, что у чате питання тут поки що нема. Так? Захар Щербаков має питання. Калі ласка, Захар. Я так розумію, питання в чаті, да? Тобто треба, каб хтось озвучив. Зараз я зачитаю. Прабачце, калі ласка, можа я не дачу, а колькі агулам плануецца прыцягнуць доўгатэрміновых і кароткатэрміновых назіральнікаў і колькі участкаў будзе пад назіраннем.
Ну, Захар, в принципе, я удокладню, я несколько раз указал про то, что от 250 до 300 участков будет зачинено долготерминовыми назиральниками. И кольки будет короткотерминовых назиральников залежить только от активности и жадания громадян. Мы готовы накировать там необмежованную колькость назиральников короткотерминовых, тех людей, которые пожадают доучиться, волонтеров, которые пожадают доучиться до компании, мы будем допомагать и навчання им онлайн проводить, и отправлять на выборчий участок. Коллеги, коли хтось хоче додати щось, то ви піднімаєте руку, будь ласка, ми вам, ну, я маю на увазі, колеги, з удільники пресової конференції, ми будемо так само вам давати додаткове слово, включати мікрофон. Ці є ще питання, ці хоче хтось додати що? Так, є питання, я бачу, так? Ось на відео. Добрый день, Александр Попко, телеканал Белсат. Хотел бы запытаться, по-перше, ці ёсць нейкая методологія, якая дазваляе рабіць ваше назіранне статыстычна рэпрэзентатыўным. Вось. А другая рэч, гэта як вы, калі магчыма, ўсё ж таки хацеў бы задаць вам пытанне неяк да назіральнікаў, як да ўдзельнікаў таксама выбарчай кампаніі. Як вы ацэньваеце тое, што ў выбарах стартавалі прадстаўнікі бізнесу, якіх раней у палітыцы ў Беларусі не было? Што гэта азначае, на што яны разлічваюць? Калегі, падыміце руку, хто хоча адказаць на гэта пытанне з удзельнікаў прэсавай канферэнцыі. Так, Юрий Губаревич, калі ласка. Юрий, вам слово. Дзякуй. Наконт рэпрэзентатыўнасці. В прынцыпе, гэты падыход захоўваем з усіх папярэдніх выбарчых кампаній, калі мы накіроўваем назіральнікаў на участкі, як і ў Мінску, сталіцы, так і ў буйных абласных гарадах, так і ў шэрагу рэгіянальных гарадоў. І прыблізна схема размеркавання участкаў для назірання, она адпавядае дэмаграфічным асаблівасцям і пражыванню жыхароў Беларусі па буйных гарадах і таксама па малых рэгіянальных гарадах. В дадзенай сітуацыі з прэзідэнцкімі выбарамі яшчэ прасцей праводзіць такую адпаведную выбарку, таму што няма разбівкі на электаральныя участкі на парламенцкай, вернее, акругі на парламенцкіх выбарах, якія могуць, в прынцыпе, па спецыфікі правядзення кампаній ці па дзейнасці мясцовых уладаў адрознівацца вынікі, чым у сярэднім па краіне. Таму з прэзідэнцкімі выбарамі выбарка атрымаецца, я думаю, адпаведная, і адпаведныя будуць нашыя і вынікі назірання. Што да ўдзелу кандыдатаў? Так, конечно, мы назіраем пэўны парад кандыдатаў, калі ўжо десятак, хто падаў ініцыятыўныя групы, і, напэўна, некалькі дзесяткаў, хто заявіў пра такі намер. Аднак, як і казаў я ў самым пачатку, іх шансы на збор 100 000 подпісаў усіх роўныя. Бо нават маючы ініцыятыўную групу 5000 чалавек, немагчыма збіраць эфектыўна подпісы ва ўмовах, калі жыхары Беларусі просто будуць адмаўляцца адчыняць дзверы сваіх кватэраў, пазбегаючы заражэння. Адзіная такую магчымасць такая вялікая колькасць кандыдатаў стварае для Александра Лукашэнкі, бо ёсць з каго выбіраць, і ў выпадку, калі трэба будзе фармаваць канчатковы выбарчы бюлетэнь, то пэўныя людзі патрапяць, здаўшы туды фактычна ксеракопіі. Што да ўдзельнікаў бізнесу і да... Ну, это ўжо палітычная такая ацэнка, можа, это не зусім справа кампанії права выбора, тому скажу хутчэй ад сябе, а не, это не позиция кампании. Что бизнеса было, номенклатуры и так далее, но с одного боку это полный сигнал, что не все так устойливо и не все так монолитно у існуючай дзяржаўнай сістэме. З іншого боку, рано даваць ацэнкі. Трэба паглядзець на тыя канкрэтныя праграмы, якія прапануюць гэтыя кандыдаты, а таксама, і што самае, напэўна, важнае, які ў іх ёсць адказ на пытанне, якім чынам яны збіраюцца абараніць свае вынікі ці дамагчыся перамогі ва ўмовах, калі адсутнічае такі механізм, як падлік бюлетэня. Калі кожны з гэтых кандыдатаў даст свой асабісты адказ, па гэтым можна будзе ацэньваць, наколькі ён адэкватна ўспрымае ўвогуле сітуацыю, куды ён патрапіў, скажем так, альбо наколькі ён з'яўляецца самастойным, а не праектам дзеючай улады.
Дякую, Юрій. І я бачу, що Ольга Ковалькова хотіла додати. Калі ласка, коротко на це питання, калі у вас є додатки, Ольга. Да, добрый день еще раз. Я хотела просто звернуть увагу на конпедагогии, что кампания «Право выбора» ажыццяўляе назіранне не толькі за днем голосования. Кампания «Право выбора» — это доўгатэрміновае назіранне, яна ўжо пачалася з моманту абвяшчэння выбараў. Дагэтуль была праца по зменах выбарчага заканадаўства, і мы сочым за этапам вылучэння кандыдатаў, за этапамі фармавання выбарчых камісій, за этапам рэгістрацыі кандыдатаў. Усе гэты этапы фіксуем, і наша метадалогія, яна складаецца і ацэнка складаецца з аналіза ўсіх гэтых этапаў, сканчваецца днём правядзення выбараў. Пра гэта ўжо казаў вось Юрась Губарэвіч, то, як мы ажыццяўляем само назіранне ў дзень выбараў. Таму у нас такая ацэнка даволі вялікая ўсёй кампаніі, якая дае нам магчымасці зрабіць высновы, ці сапраўды выбары праходзілі роўна для ўсіх і былі дэмакратычнымі. Таму вось так. І, канешне, далучуся да меркавання, што тыя кандыдаты, які зараз вылучаюцца, зрабіць зараз высновы пакуль рана, трэба будзе паглядзець на іх праграмы і месседжы, пра што яны будуць казаць падчас кампаніі, і паглядзець, хто будзе зарэгістраваны з тых ініцыятыўных групаў, якія падаюць на рэгістрацыю, каб зрабіць нейкія высновы. Дякую. Ігор Борисов таксама хоча дадаць. Калі ласка, Ігор. Сябры, я хотел бы некалькі вельмі важных дадаткаў. Першае, чым займаецца кампанія «Права выбора», гэта паралельны падлік яўкі выбаршчыкаў. Гэта таксама канкрэтныя лічбы, дакладныя лічбы, якія могуць казаць пра накруткі на выбарчых участках, дзе ёсць нашы назіраннікі. Другі момант – гэта ці быў адкрыты і галосны падлік галасоў, ці дэманстраваліся бюлетэні, ці былі нашы назіральнікі каля сталоў з гэтымі бюлетэнямі, ці бачылі яны насупраць якога прозвішча стаяць галачкі. І у пытанні доўгатэрміновага назірання я бы таксама хацеў невялічкую карэкціроўку ўнесці, каб журналісты дакладна зразумелі. Доўгатэрміновым назіраннем у нас займаецца выбарчы штаб, сакратарыят кампаніі і абласныя каардынатары. Кароткачасовае назіранне у нас дзеліцца на два этапы. На, значит, галасаванне у дзень выбараў, калі нашы назіральнікі сядзяць на участках, і назіранне, калі датэрміновае з асноўным днём галасавання на працягу ўсіх 6 дзён. Вот на гэты перыяд будзе працаваць ад 500 до 600 назіральнікаў. Дзякую за увагу. Так, дякую, Игорь. Я передаю слово Николаю. Я попрошу коллеги коротко, потому что там есть еще питания от журналистов. Я очень коротко. Я остановлюсь только на второй части вопроса о том, о кандидатах, о бизнесменах, которые заявили о желании побороться в этой кампании. И хотел бы сказать, что вообще говоря о серьезности намерений, наверное, мы будем судить о том, кого из этих кандидатов зарегистрируют после сбора подписей. Было бы интересно посмотреть, кто из них в состоянии собрать эти 100 тысяч. Мы это сможем определить по их пикетам, по количеству, по тому, как подходят люди, как подписывают. И тут, с одной стороны, сказали действительно, что надо посмотреть программы, но с другой, я думаю, что часть из них, таких достаточно серьезных, знаковых людей, решила поучаствовать. И мне кажется, они... Но пока у меня ощущение, что они не совсем самостоятельны в выборе, в решении поучаствовать в выборах. И я скажу о том, что все же, когда избирательная кампания проходит в атмосфере, скажем так, эпидемии, когда все, особенно эти люди, понимают, насколько это опасно и насколько это невозможно, когда все, большинство из них видят, что европейские страны всячески откладывают, вот, по примеру Польши, да, или как-то переформатируют выборы, участвовать в выборах, ну, это не совсем этично, на мой взгляд. А вообще о серьезности их намерений мы, конечно, посмотрим во время регистрации.
и что они заявят, и какая их цель, в конце концов. Ни один не заявил цель о том, что вот Лукашенко, допустим, должен уйти, его уже пора поменять, вот так открыто, четко, однозначно. Спасибо. Дякую, Ніколай. І коротко, Ригор Костасів, так само тягне, ну, я бачу узняту руку. Коли ласка, ти, хто вже виказався. Дякую, Віталь. Поважаныя сябры, я хочу звярнуць увагу, як сказали ўжо мае калегі, што гэта кампанія будзе не толькі кампаніяй па назіранню за выбарчым працэсам. Гэта яшчэ будзе кампанія па назіранню за тымі парушэннямі уладаў, якія будуць адбывацца ў час выбарчай кампаніі ў звязку з эпідэміяй коронавіруса. І хочу выказаць коратенька сваё меркаванне аб тых магчымых кандыдатах у прэзідэнты або пакуль што прэтэндэнтах на кандыдата, праўладных людзей, якія працавалі з Лукашэнкам. Вы пабачыце іхныя паводзіны тады, калі яны сутыкнуцца з першымі цяжкасцямі, калі ім, як кажуць, памахаюць толькі адным пальчыкам. Хутчэй за ўсё, мы хутка іх не ўбачым у спісе кандыдатаў у прэзідэнта. Дзякую за ўвагу. Дякую, Ригор. Я зараз передам слово еще раз Александру Попко, але хочу зауважить так само, что компания «Право выбора» — это компания назирания, которая объединяла как политические структуры, так и профсоюзы и громадские объединения. И, в принципе, мы будем назирать за выборчим процессом незалежно от того, кто будет там кандидатом и кто будет удельником этого выборчего процесса. Мы будем фиксовать порушения и будем стараться быть объективными, безумовно, потому что наша головная задача — это контроль за тем, как выборы были свободными, сумленными, справедливыми и беспечными в этом году для здоровья життя громадян Республики Беларусь. Ну и так само мы будем змагаться за то, как рекомендации ОБСЕ и рекомендации Организации охраны здоровья были выполнены в Республике Беларусь. Вот это головное. Ну и коли будем фиксовать порушения с боку кандидатов вылученных, так само их будем оказать, и это озвучивать. Коли ласка, господар Александр, вы хотели задать еще питание? Я хотел задать питание, вось, якое мне, на якое мне, до якого добил господар Баревич Игорь Юрась. Я хотел бы задаться, яким чином кампанія «Право вибору» буде обороняти право людей на вибор. Вось ви фіксуєте порушення, що відбувається далі? Коллеги, кто откажет на это питание? Юрий, я так разумею, вам. Я попрошу опустить руки. Я коротко откажу, что одна з методик буде та, яку ми приміняли на минулой парламентской кампании, а менавіта звороту в органы милиции с потребованием зафиксовать порушение криминального кодексу и провести расследование в рамках криминального права. Это будет ищется передусім порушением, связанных с явкой, отсутностью реальной явки и написанием фальшивых протоколов. Это та справа, яка элементарно разбирается в рамках процедур, криминальных процедур. И я переконаний, что на этих выборах фальсификации явки будут рекордные, потому что реально люди на выборчие участки не ходят. Тому это одна из методиков, но коллеги могут дополнить. Кто хочет дополнить? Альбо, может быть, у журналистов есть еще питания в удельнику сегодняшней прессовой конференции? Коли ласка, ці є ще на сьогодні питання в когось? Коли питання нема, то я тоді дякую усім за уділ у этой пресовой конференции. Я попрошу на заставку в конце Максима так само ще раз вивісити контакти компанії «Право вибора», як національних координаторів, так і регіональних керівників. Дякую всім за уділ у пресовій конференції. Сябри, долучайтеся, бо то я наколькі небяспечнымі, наколькі выбарчая кампанія залежыць сёння ад кожнага з нас, як ад простых актывістаў, ад чальцоў кампаніі «Право выбора». Тут вы бачыце на экране контакты, тэлефануйце, звязвайцеся з намі, далучайцеся, рознымі чынамі патрэбна дапамога ваша і ў якасці назіральнікаў, сябраў камісіі, а таксама тэхнічная і фінансовая допомога волонтеру, потому что компания «Право выбора» — это громадская компания, и мы сподеемся, что нам разом с вами удастся досягнуть наших методов.
Дзякуй всім, застаемся на сувязі, і гэта відэо можна будзе таксама паглядзець на ўсіх нашых сацыяльных сетках, яна будзе загружана літаральна цягам некалькіх хвілін. Дзякуй. Дзякуй усім, да пабачэння.